Анатоль Вярцінскі. Балада пра спаленую вёску і жывога пеўня. Гэта была не проста вайна. Гэта было нешта больш страшнае, больш дзікае. Помню, міма маёй роднай вёскі шлі карнікі. Маю вёску яны абышлі. А праз нейкі час мы пачулі страляніну, убачылі дым, чорныя клубы дыму. Назаўтра мы даведаліся, што спалена вёска Кісялёва. Вы знойдзеце гэтую назву на могілках вёсак у Хатыні. А жыхары яе забіты ад старога да малога. Яшчэ мы пачулі жахлівы расказ пра тое, як некалькі дзён дыхала магіла, куды карнікі кідалі кісялёўцаў. Як крычаў на вогнішчы здзічэлы певень. І толькі апоўначы прарэзліва, з усіх сваіх сіл, свой векавы абавязак помнячы, певень запеў, загаласіў. Запеў і здзівіўся ён, напэўна. Чаму не спяваюць іншыя пеўні? А потым крычаў. І двойчы, і тройчы на золаку вёску будзіць пачынаў. Крычаў на апаленым плоце стоячы, крыламі лопаў і крычаў. Ён вёску будзіў, крычаў да хрыпу, будзіў у каторы ўжо раз. А вёска маўчала. Ні рыпу, ні скрыпу, ні гуку, ні груку ў адказ. Ён вёску будзіў, галасіў адчайна, пакуль не здзічэў, пакуль не знямеў. А вёска маўчала, вёска маўчала. Яна ўжо не чула той ранішні спеў. Быў дзень вызвалення, дзень перамогі вярчыстай. Вярталіся людзі да мірных спраў і сноў. І пеўні, нястомныя фарфарысты, мірныя дні абвяшчалі зноў. Будзяць яны на досведку сёлы. І ў сёлах пачынаецца рух. Яны жывыя сёлы, не соні. Спяшаюцца рана на ніву і луг. З пеўнямі сёлы прачынаюцца. Толькі нічым не разбудзіш яе, вёску, дзе рана інакш пачынаецца, вёску, дзе певень больш